Прывітанне, сябры. Працягваем жывы эфір Белсату і зараз аналітычная праграма «Размова». З вами Віталь Цыганкоў. Сёння быў апублікаваны тэкст праекту новай канстытуцыі, які будзе вынесены на рэферэндум. Якая канфігурацыя ўлады запланаваная паводле гэтага праекту, якія новыя артыкулы канстытуцыі выклікаюць найбольш увагі і інтарэсу? Чаму ў новым тэксце прапануецца замацаваць статус так званага всебеларускага народнага сходу як паралельнай структуры, якая вышэйшая за парламент паводле сваіх паўнамоцтваў? Што кажа гэты праект пра паабяцаны Лукашэнкам так званы транзіт улады? Паспрабуем знайсці адказы на гэтыя ды іншыя пытанні разам з сённяшнім госцем размовы. На сувязі дырэктар Інстытуту палітычная сфера, доктар палітычных навук Андрей Казакевич. Андрей, добрый вечер. Добрый вечер. Андрей, новость того, что было опубликовано, ведаю, что вы уже поглядели, вывучили, ці гэта тое, што і можна было чакаць ад гэтай нелегітымнай улады, ці там, што называецца, спецыялістаў і шырокую публіку чакалі нейкія сюрпрызы? Ну, напэўна, прадказальна. Хаця, напэўна, параўноўваючы з тэкстам, які быў апублікаваны ў жніўні, прынамсі стаў даступны для публікі ў жніўні, гэта пэўны крок яшчэ да большай аўтарытарнай сістэмы, яшчэ больш яна становіцца такой заблытанай і яшчэ менш адпаведнай таму, што мы называем дэмакратыяй і дэмакратычным волевыяўленнем. Вось гэты всебеларускі народны сход, які ніхто не выбірае, і нават эта канстытуцыя, праект канстытуцыі не гаворыць, як яго будуць выбіраць, там вельмі так сказана туманна, фактычна все ведаюць, што яго прызначаюць. Для чаго Лукашенко зараз стварае гэтую структуру, якая можа прывесці ў нейкім ідэальным варыянце да разбалансіроўкі ўлады, ці ён проста думае пра сваю вось гэтую самую магчымасць кудысьці падзецца пасля таго, як ён вырашыць сыходзіць з пасады прэзідэнта? Ну, хутчэй за ўсё, другі варыянт, і, напэўна, для гэтага ўсё і задумваецца. У прынцыпе, гэта ВНС, які сапраўды не выбіраецца будзе народам, ён будзе нейкім чынам прызначацца. Прычым працэдура в Канстытуцыі не прапісана, і гэта вельмі дзіўна, таму што звычайна ўсе важныя органы, іх фармаванне, прапісваюцца ў Канстытуцыі. А то для гэтага будзе прымацца закон, і там, конечно, будзе вялікая колькасць маніпуляцый, тому що закон може нават дэлегаваць там прэзідэнту, ці яшчэ каму-небудзь вызначыць парадак там абрання. І гэта можна будзе мяняць калі заўгодна. То есть, шырокае поле для маніпуляцый. І сапраўды гэты орган, ён задумваецца як нейкі механізм контроля над іншымі галінамі ўлады. То есть есть паўнамоцтвы, якія дазваляюць кантраляваць выканаўчую ўладу і прэзідэнта, напрыклад, там імпічмент, напрыклад, тое, што можна даваць даручэнні нейкія прэзідэнту, можна таксама адмяняць фактычна праз свае рашэнні ягоныя нарматыўныя акты, і гэтак далей. Таксама ёсць механізм контроля над парламентам, праз тое, што ёсць фактычна магчымасць адмяняць законы, прымаючы рашэнні, таму што калі рашэнне гэтага ВНС мусіць мець больш высокую юрыдычную сілу, чым закон. Прынамсі, так выходзіць з фармулёвак. Хаця, зноў жа, яны не настолькі чыстыя і дакладныя, каб тут нешта дакладна і пэўна сцвярджаць. І акрамя гэтага ёсць механізмы кантролю над судовай уладай. Праз тое, што фактычна ВНС выбірае Верховны суд і будзе выбіраць Канстытуцыйны суд. Там у гэтай працэдуры таксама удзельнічае прэзідыум ВНС, таксама прэзідэнт там высоўвае свае прапановы, але так ці інакш выніковае рашэнне па фармаванню кіраўніцтва, ці, скажем, вышэйшага эшалону судовай улады будзе у ВНС. Ясна, што многія беларусы, якія зараз рэагуюць на гэты тэкст, яны рэагуюць у тым сэнсе, што ў Беларусі Канстытуцыя ніколі не выконвалася, ўлада яе неаднаразова мяняла, і
в нейкім сэнсе прывучыла ўжо беларусаў, што гэта в пэўным сэнсе такая пустая паперка, але нават калі адкінуць гэты заканамерны аргумент, вот в нейкім ідэальным скажем, стане без вакууме, без, так сказать, конкретных сённяшніх прозвішчаў. Вось такая дзяржава з такой канстытуцыяй, яна мае нейкі баланс уладаў, она трывалая, ці гэта нейкі мёртванароджаны праект пад канкрэтнага чалавека і канкрэтныя ягоныя жаданні? Ну, у свеце розныя бываюць мадэлі, да? Часам экзатычныя могуць існаваць дзесяцігоддзямі, ці можна стагоддзямі. Вось, але калі казаць пра тое, ці ёсць там баланс улады, то есть падзел улад паміж галінамі улады, сістэмы стрымак і супрацьвагаў, да, то натуральна не. То, як тут там прапісана паўнамоцтва ВНС, это, конечно, абсолютное парушэнне прынцыпу падзелу улады, ну, як ён фармулюецца там з 19 стагоддзя, да, там ці нават раней. Таму, конечно, гэта выглядае, вот як першая канстытуцыя пісалася пад Александром Лукашенко, да, ну, в смысле, першая дзеючая редакція, да, 96-го года, так і гэтая редакція напішацца пад транзит для Александра Лукашенко. То есть тут все вельмі індывідуальна. Я не думаю, што нехта думае пра тое, што гэта сістэма будзе вельмі доўга існаваць, што яна там, скажем, вот нейкім чынам будзе даваць устойлівасць палітычнай сістэме, што яна адпавядае нейкім практыкам сусветным, лепшым і гэтак далей. То бок рэальна пішуць, ведаючы, што потым все роўна прыйдзецца все это мяняць, это толькі вось для канкрэтнага пераходу. Ну, я думаю, так. Ну, вот мне такое адчуванне пасля чытання тэкста Конституцыі складваецца, таму што, ну, вельмі шмат лакунаў, вельмі шмат непэўных месцаў, абсалютнае накладанне функцыяў розных органаў. Ну, перш за ўсё, конечно, ВНС, на ўсіх астатніх. І все гэта, конечно, будзе ствараць, калі гэта сапраўды будзе рэалізавана, будзе нейкая практыка дзейнасці гэтых органаў, будзе ствараць вялікую колькасць канфліктаў, вялікую колькасць непаразуменняў. І, конечно, ну, на нейкім этапе нават аўтарытарная ўлада, ну, я ўжо маю на ўвазе, напэўна, пасля там Лукашенка, прыйдзе да высновы, што трэба гэтыя завалы ўбіраць і рабіць уже, ну, вот, все-таки неяк больш зразумелую, больш простую сістэму з нармальным, там, ну, без нейкіх экзатычных органаў, тому што все-таки ВНС гэта сапраўды такі экзатычны орган, які, ну, не так часто можна сустрэць на палітычнай мапе сучаснага свету. Но все-таки з чым можна яго параўнаць? З нейкім хуралам в сярэднеазіяцкіх краінах? Да не, ну, мне падаецца, што сама мадэль, то, што як бы па духу, яна хутчэй падобна, ну, зноў па духу такому палітычнаму, да, на нейкую іранскую такую, да, што вот ёсць жаданне проста зрабіць Лукашенка такім як бы вот гарантам і наглядальнікам над усімі іншымі галінамі ўлады, хаця там, скажем, могуць праходзіць какие-то выборы. Давайте нагадаем нашим глядачам, что в Иране есть парламентские выборы, президентские, достаточно демократичные, але все вырашают, так сказать, аяталы, которые могут не пропустить некого кандидата в президенты, не пропустить кандидата в парламент, фактично они над уладой. Так, могуць уварвацца ў дзейнасць любой галіны ўлады при жаданні. І зноў жа, яны могуць это выкарыстоўваць часта, могуць не часта. У Іране хутчэй не часта, тому сістэма больш-менш устойліва працуе і там сапраўды ёсць элементы дэмакратыі. Ну, але вот такі механізм ёсць, да, пры неабходнасці раз там і вот все расставіць на свае месцы. Вот. Ну, яшчэ, в прынцыпе, самі вот у дыскусіях экспертных, якія былі у межах дзяржаўных органаў, часто называецца, што это аналог там кітайскага народнага сходу, да. Вот. Ну, але мне таксама не падаецца, што гэта так, таму што там все-таки сістэма партыйная і, ну, крыху па-іншаму размеркаваны паўнамоцтвы. Тут вот мне чамусьці найбольш блізкім, да, сапраўды выглядае такая вот иранская модель. Давайте поговорим еще про некоторые, ну, скажем так,
цікавыя ці можа нават забаўныя моманты, якія прыцягнулі ўвагу. Напрыклад, такі перабор проста, як мне здаецца, патрыятызму. Вот пра што это кажа. Там в адным артыкуле кажуць, што бацькі абавязаны выхоўваць дзяцей в духе патрыятызму, абавязаны. В другім артыкуле кажуць, што грамадзяне Беларусі зноў-такі абавязаны цэніць гістарычную спадчыну, гістарычныя дасягнення беларускага народа. В трэцім артыкуле сказана, што абавязаны зноў-такі цэніць подзвіг беларускага народа в Великай Отчинной вайне. Вот, а калі нехта не цэніць, его в турму адразу ці як? Ну не, ну гэта ж норма, якая показвае, да чаго людзі мусяць імкнуцца, да, адпаведна з чым мусіць займацца улада. То есть она мусіць гэтаму спрыяць, у гэта інвеставаць грошы. Хутчэй, напэўна, так гэта будзе разумецца, хаця зноў жа пад гэты артыкул могуць прымацца і рэпрэсіўныя законы, якія будуць накіраваны там, ну, супраць сваіх апанентаў. Ну, скажем, вот будзе прызнана, што выкарыстанне чырвона-белага сцягу гэта і ёсць там знявага да памяці тых, хто быў у Другой сусветнай вайне. Ну, вот уже нейкі ёсць механізм. Хаця, в прынцыпе, ну, я не даваў бы вялікай увагі гэтым фармулёўкам, таму што для того, каб вот працавалі, реально працавалі, да, вось гэтыя першыя радзелы Канстытуцыі, патрэбна дастаткова моцная і аўтаномная судовая ўлада, якая ў адпаведнасці з гэтымі прынцыпамі, напрыклад, можа прымаць рашэнні. Ці, скажем, Конституцыйны суд, які будзе адмяняць нейкія рашэнні ці законы, сыходзячы з гэтых вот нормаў. У нас нічога такога няма, таму гэта будзе выключна такая дэкларатыўная частка, на якую ніхто ніколі не будзе звяртаць увагу, акрамя як, можа быць, нейкіх ідэалагічных тэкстах. Таму, ну, да, напэўна, вот ёсць жаданне все-таки напоўніць вось гэту рэформу нейкім каштоўнасным зместам. І, можа быць, каштоўнасным зместам, які можа быць блізкім значнай часткі беларусаў, ці, скажем, можа быць, нават большасці. Ну, скажем, вот вобраз Великай Отчинной вайны, натуральна, што выклікае ў большасці людзей, ну, нейкія такія пазітыўныя эмоцыі, ну, в сэнсе, як перамога, там, так. Скажем, вот шлюб, што шлюб гэта саюз мужчыны і жанчыны, да. Ну, таксама пытанне паказваюць, што абсалютная большасць все-таки за гэта, да. Ну і можа быць, вось на гэтыя элементы будзе рабіцца акцэнт у камунікацыі ўлады з грамадствам. Ну, каб хоць нейкім чынам мабілізаваць цікавасць да гэтай кампаніі, да новай Конституции, палітычнай рэформы. А вось яшчэ адзін момант. Ну, напярэдадні апублікавання былі часам узнікалі такія панічныя, алармічныя настроі нават у некаторых аналітыкаў, што там в Конституцыю могуць внесці нейкія рэчы, прывязаныя да беларуска-расійскай інтэграцыі, там могуць прагучаць нейкія назвы нейкіх структур, саюзнай дзяржавы і гэтак далей. Ну, гэта не рэдкасць, напрыклад, в украінскай Конституцыі ёсць тое, што Украіна імкнецца да еўрапейскай інтэграцыі. Вось. А в Беларусі вот зараз нічога гэта не прагучала. Можна лічыць з пэўным сігналам Москве, там слова «Расія», слова «інтэграцыя», слова «Саюз», нічого такого няма? Ну, я думаю, что гэта не сигнал в Москве, потому что, я думаю, в Москве все добра ведали, что оно будет приблизно так, да. И там не дарма вот гэтыя пастаянныя былі абмеркаванні, ці сустрэчы паміж Александром Лукашенко і Путінам. Я думаю, что там гэтыя пытанні абмяркоўваліся. Да так, сапраўды гэтага няма, і в принципе, ну, я все-таки лічу, что ідэалогіі там не так шмат, як магло б быць, улічваючы тыя, якія абмеркаванні былі вот на працягу гэтага года. Ну і гэта добра, да, што ў выніку все-таки не пайшлі па тым шляху, каб там прапісваць там, не ведаю, Беларусь як частку там еўразійскага свету, там ці што Беларусь імкнецца развіваць там інтэграцыю з Расіяй, нейкія такія моманты. Ну, конечно, яны, напэўна, таксама былі выключна дэкларатыўнымі, ну, але лепш, каб, напэўна, все-таки Конституция сыходзіла з аксіомы, што Беларусь суверенная дзяржава, да, і не імкнецца такого кшталту з Саюзам. Ну і, в принципе, да, то есть это не зафіксавана. Ну, адзінае, што мы все ведаем, да, што там няма ўжо імкнення да нейтралітэту.
Яшчэ адзін цікавы момант ёсць, там напісана, што прэзідэнтам можа быць толькі чалавек, які не менш за 20 апошніх гадоў жыве ў Беларусі і не меў ніякіх замежных, скажем, права на жыхарства, дакументаў, якія давалі яму нейкія льготы. Уже ўзніклі дыскусіі, ці тычыцца это нават чалавека-студэнта, які вучыўся за мяжой, і ён меў нейкія льготы там, калі меў студэнцкую, скажем, права на жыхарства часовае. Гэтым абрубаюцца все, скажем, магчымасці стаць прэзідэнтам для людзей, якія зараз за мяжой, і нават якія вучыліся за мяжой. Вучыліся, працавалі. Ну, напрыклад, чалавек мог выехаць там працаваць в нейкай фірме замежнай. Ну да, я так думаю, што логіка тут такая, што коло гэтых магчымых кандыдатаў трэба максімальна абмежаваць тымі людзьмі, якія працуюць у сістэме. Вот у іх з гэтым праблем не будзе. Вот, але праз такія нормы, конечно, адсекаюцца ўсе тыя, хто вот неяк звязаныя з замежжам. Дарэчы, цікава, як гэта тычыцца тых людзей, якія, напрыклад, там у Расіі будуць працаваць, ці там, скажем, як гэта будзе тычыцца тых людзей, якія працуюць у амбасадах, ці гэта будзе патрапляць, ну, скажем, 4 гады там чалавек пражыве ў іншай краіне, ці будзе гэта лічыцца тое, што ён не быў у краіне ці не. Ну, там, конечно, вялікая колькасць нюансаў. Ну, плюс 20 год, так, зноў жа, такі тэрмін дастаткова дзіўны. Все-таки ў большасці краін ён значна карацей. Ну, але гэта, думаю, што не самая такая спрэчны момант у гэтай канстытуцыі. Ёсць і больш жорсткі. Дзякуй, Андрэй, пра тое, каму патрэбны новы праект Канстытуцыі, на што ён накіраваны і да якіх палітычных зменаў можа прывесці, мы гаварылі з палітолагам Андрэем Казакевічам, дырэктарам Інстытуту «Палітычная сфера». Размову правёў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.